20 гадоў таму адбылася найвялікшая падзея нашай гісторыі за апошнія 200 гадоў. 200 гадоў наш народ імкнуўся да незалежнасці, імкнуўся да свабоды, і толькі 25 жніўня 91 года гэта ўдалося. Была аб'яўлена незалежнасць, якая мела пад сабой рэальны грунт. Была створана незалежная дзяржава, і з гэтага часу мы гэту дзяржаву маем. Гэта вельмі важная падзея. Пройдзе час, і гэта ў гісторыі будзе ацэнена найвышэйшым чынам. Тыя людзі з апазіцыі, дэпутаты, якія за гэта змагаліся, яны увойдуць як вялікія людзі ў гісторыю. Іх біяграфіі будуць вывучаць як амерыканскіх кангрэсменаў. Што датычыць людзей, як успрымалі, у той час быў уздым. Грамадства было на ўздыме. Перад Верховным Советом стаяла 50 000 людзей, стварылі нацыянальную гвардыю, была трансляцыя на плошчу, пастаянныя выступы дэпутатаў, быў жывы кантакт з людзьмі, і людзі нас падтрымлівалі, іхныя крыкі чуваць былі ў зале, і гэта ўплывала. Так што свабоду мы дасягалі разам з народам. І тыя, якія стаялі на плошчы, і тыя, якія былі ў зале, змагаліся заадно. Сёння мы рабілі апытанне людзей на вуліцах, ніхто ўжо не памятае гэты дзень. Чаму так сталася, што людзі забылі гэты дзень? Таму што 17 гадоў грамадства жыло ў паняверсіі. Знішчана беларуская школа, спаленыя падручнікі, знішчаныя выкладанне нацыянальнай гісторыі, з'явілася фальсіфікацыя і вырасла пакаленне, якое нічога не ведае. Натуральна, калі закрыць людзям вушы, закрыць людзям вочы, то яны не будуць не бачыць, не чуць. Але гэта доўга быць не можа. Гэта ўсё роўна скончыцца, і тыя страты, якія мы панеслі, нам прыйдзецца хуткім чынам назад усё адрабляць. Не толькі такая у нас гісторыя. У многіх народаў былі такія цяжкасці, паняверкі, яны выходзілі з гэтага стана. Таму тое, што людзі нічога не ведаюць, тыя, якія не ведаюць, у многіх выпадках яны ў гэтым і не вінаваты. Яны жывуць у цёмны час. Як гэты час кончыцца, будзе другое жыццё.